вітанне ўсім. У эфіры телеканала Беларусь 3 вас вітае нацыянальны хіт-парад. Мяне зовут Дмітрий Карай. Спадзяюся, вы чакалі нашу абноўленую музычную абойму цэлы тыдзень, як чакаюць прэм'еры новага спектакля. І вось паціху адкрываецца заслона, цішыня ў зале, і можна сказаць адзіна верныя словы: мы пачынаем. На днях увесь свет святкаваў Дзень тэатра, а мы пачынаем вас знаёміць з новымі песнямі і з месцамі, якія занялі заўсёдныя ўдзельнікі нашага хіт-парада, дзе яшчэ тая драма адбываецца. Але спачатку мы развітаемся з пяцёркай выканаўцаў, якую вы не змаглі падтрымаць належным чынам. Афішы з іх песнямі можна зрываць з нашай хіт-параднай тумбы і знаёміць з прэм'ернымі кампазіцыямі. І першым пакідае наш лонг-ліст Тарэл Майсурадзе з песняй «Сею, рэдьку, сею» з Чашніцкага района. Біла жонка мужыка, рукавы закасаўшы, а ён яе перапросіў, ды шапачку зняўшы. Дзякуй табе, міла, што ты мяне біла, куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Куплю табе гарніц мёду ды шкляначку піва. Сею, рэдьку, сею, сею рассяваю, я не буду рэдьку есці, на зіму схаваю. Я не буду рэдьку есці, людзі кажуць горка. Я не буду жаніцеся, будзе біць і жонка. Яна спявала доўгі час у народным калектыве, але гэта не дапамагло Вользе Вронскай затрымацца ў нашым хіт-парадзе з фальклорнай кампазіцыяй «Каля млына». Каля млына, каля млына, расцвела каліна, там дзяўчына ваду брала сама чарнабрыва, там дзяўчына яшчэ Еўрыпід у адной са страчаных п'ес пісаў, як Данай заснаваў горад Інаха і мясцовых жыхароў загадаў называць данайцамі. Відаць, адтуль цягнуцца карані псеўданіма спявачкі Данаі, якая пакідае наш хіт-парад. Thank you.
наступнай песні Ірына Раманоўская спявае пра птушак, што высока сядзелі, далёка глядзелі, але так і не дапамаглі ёй на гэтым тыдні трапіць у дзясятку. Гродзенцы, што ж вы не падтрымалі Галіну Шышкову з песняй «Камора, каморанька»? Бо менавіта з вашага раёна гэта кампазіцыя. Камора, каморанька звінела, камора, каморанька звінела, дзе белява дзеўчына, дзе белява дзеўчына, дзе белява дзеўчына сядзела. Надышоў час прэм'ер. Нехта дэбютуе са сваімі песнямі, а хтосьці вернецца пасля непрацяглага адпачынку. Азнаёмся з праграмкай і выканаўцамі галоўных роляў нашага хіт-парада, каб вы ведалі, за каго галасаваць на наступным тыдні. Адзін з іх – Аляксандр Салаўёў. У яго выкананні прагучыць кампазіцыя з Лідчыны. Дарэчы, яе раённы цэнтр названы ў 2020-м культурнай сталіцай нашай краіны. Памятай, девчина, паненство не врути, не врути, не врути, и врутить не може. Два сердца злочане разлочить не може. Два сердца злочане разлучить не може. Два сердца злучане разлучить не може. Два сердца злучане разлучить не може. Загрались
У нашай праграме сёння для Альберта Скарахода. Вось хто можа здзівіць сапраўдным перформансам, хоць на шпагаце праспяваць, хоць стоячы на галаве. Пад'язджаў міленькі, як цвіла каліна, плакала, рыдала, плакала, рыдала. Молода дзяўчына плакала, рыдала, плакала, рыдала. Молода дзяўчына плакала, рыдала. Молода дзяўчына за сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. За сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. Ты не плач, не рыдай, горкі слёзы не лі. Дзесь мяне чакае, дзесь мяне чакае конік мой вараны. Дзесь мяне чакае, дзесь мяне чакае конік мой вараны. Конік мой вараны і хароша збруя. Аставай здарова, мая чарнаброва, ты дзяўчына мая. Аставай здарова, мая чарнаброва, ты дзяўчына мая. Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна, плакала, рыдала, плакала, рыдала. Малада дзяўчына плакала, рыдала, плакала, рыдала. Малада дзяўчына. Немногія ведаюць, што ён з'яўляецца стваральнікам тэатра эстрады пародыі, гумару і песні «Радзівілаў тэатр». Але адну яго ролю ведаюць усе. Заслужаны Дзед Мароз краіны Владзімір Радзівілаў. Слухаем. Ты хадзіла, дзеўка, па лугу. Ты хадзіла, дзеўка, па лугу. Па лугу, па лугу, па лужочку, па лугу, па лужочку, па лугу, па лугу. Па лугу, па лугу, па лужочку, па лугу, па лужочку, па лугу, па лугу. Ты ўкусіў камарык за нагу, ты ўкусіў камарык за нагу. Ой, за нагу, за нагу, за нажочку, за нагу, за нажочку. На село, на селечко, на село, на селечко, на село, на село.
Наступная артыстка таксама вядома не толькі як вакалістка, але і як стваральнік тэатра песні. А ў Магілёўскім абласным тэатры драмы і камедыі ў Бабруйску яна ў свой час выканала галоўную ролю ў спектаклі «Асцярожна, жанчына Парыжа». Сустракайце, Ірына Тарафеева. Згадвалі тэатр з Бабруйску. Цікавы факт, што менавіта з яго трупы 73 гады таму быў створаны Гродзенскі абласны драматычны тэатр. Не ведаю, ці выкарыстоўваў ён у пастаноўках сваю мясцовую песню «Ой, на гары два дубкі», але гурт «Неруш» ва ўласны рэпертуар яе ўключыў. Мы на горы два дубкі, мы на горы два дубкі. На горе два дубки, ой, на горе два дубки, ой, на горе два дубки, два дубки, ой, сошлися до копки, ой, на горе два дубки, ой, сошлися до копки, ветер дуба хистає, ветер дуба хистає. Ветер дуба хистає, хистає, хлопець дівку питає. Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчина, чия ти? Ой, дівчина, чия ти? Чия ти? Чи пойдеш ти гуляти? Ой, дівчина, чия ти? Чия ти? Чи пойдеш ти гуляти? Чи пойдеш ти, чи пойдеш ти, гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я. Не питайся, чия я, вийдеш ти і вийду я. А я батька один син, а я батька один син. А я батька один син, один син, погуляв би хоч би з ким. А я батька один син, погуляв би хоч би з ким.
Вось мы і падышлі да галоўнай дзеі. Знаёмімся з дзясяткай артыстаў, якія ўмеюць паспяхова не толькі сцэнічныя касцюмы падбіраць, але і вобраз ствараць адметны і яркі. Менавіта за гэта вы і любіце іх. Працягвайце аддаваць свае галасы і на наступным тыдні на сайце тэлеканала «Беларусь 3». І першыя лайкі можаце дасылаць Вані Зданюку. Ён на 10-м месцы. Ваня спявае і песню Владзіміра Праснякова, і свае ўласныя. А цяпер і да народнай песні «Вечар вечарэе» дайшла чарга. Скоро вечеринка. Ой, скажи, кудою пойдешь ты, девчинка? Пойдешь ты, девчинка? Расскажи, кудою пойдешь ты, девчинка? Пойдешь ты, девчинка? Як не яны ведаюць, што такое славянскі стыль і спяваюць фальклорныя кампазіцыі. Гэта не марыянеткі, а лялькі Корпорейшн на 9-й прыступцы нашага хіт-парада. Попова, вести замуж готова. А я Дора Попова, сын Попова.
Под Раковом на Воложенщине не только створальники белорусских батлеек живут, але и дудары с лирниками, какие песни заховывают. Одну из их заспевают сестры Груздевы. Молодая девушка, ты ходила, блудила, ты ходила, блудила, блудила, блудила. Ты ходила, блудила, дай по ровненьким поле, дай по ровненьким поле, поле, поле. Ходила гукающей, тягвае губляць пазіцыі Віталь Карпанаў. З чацвёртай прыступкі галоўны дрозд краіны апускаецца на сёмую пазіцыю нашага рэйтынгу. Заклікаем яго прыхільнікаў актывізавацца і галасаваць. Недалёко ад цяла у лесе за прудам там стаяла хата з краю кім родам. А ў той хаце жыў такі хлопец, што царквы баяўся, а ён нікому не патрэбны, а для кліма здаўся. Ошибка убегала, за минуту тромбовка у зубы попала. Скривились у все трое, хлопец губу девка носа, хлопец губу девка носа, Клим в ухо одное. Ой, дивися, кум Иване, а что ж то такое? Вертаются с Кракова наши сельские люди. А у Климата как кобыла шибко убегала, за минуту тромбов кобылу бы попала. А у Климата как кобыла шибко убегала, за минуту тромбов кобылу.
А вось Лізавета Міснікава застаецца на 6-м месцы, як і тыдзень таму. Пра заляцанне камара да мухі яшчэ Максім Богданович пісаў, а зараз нам і Ліза гэтую гісторыю праспявае. А у нас вяселле будзе. На 5-м месцы Настасья Гуніна. А гэта значыць, што ў нас адбудзецца змена лідэра, бо тыдзень таму песня «Ляцела зязюля» была першай. Хутка даведаемся, хто яе змясціў, а пакуль слухаем, як спявае Настя. Зязюля, маё гора чуеш, няўжо ж ты, зязюля,
Па сюжэце песня Ганны Благавай нагадвае оперу Ігара Стравінскага «Вяселіка». І не дзіўна, бо вядомы кампазітар выкарыстоўваў фальклор, а песня «Сядзела дзеванька» таксама з вясельных народных. Згадвалі пра тэатр песні Ірыны Дарафеевай, а там ужо болей за 7 гадоў працуе Дар'я Хмельніцкая. Гэта той выпадак, калі вучаніца пераўзышла настаўніцу і ў нашым хіт-парадзе заняла 3-е месца. Чаго вада кала мутна? Чаго дзяўчына так смутна? Я не смутна, я сярдзіта. Бо я ўчора біта, біла мяне маці зночы, за Іванкі чорны вочы, ще й казала будзе біці, каб Іванку не любіці. Oh, oh, oh.
легкой мати, меж своими выбирати. Вышла ты за моего батьку, я ж люблю чужого дядьку. Била мяне мать из ночи за Иванки черные в очи. Песня «А у Марусі хата на помості» тільки недавно з'явилася у нашому хіт-параді. І уже на другім місці. Віншуємо юну вокалістку Ксенію Галецьку з чудовим виніком. Драматурги кажуть, що у любой п'єсі повинен бути конфлікт. І наш національний хіт-парад – не виключення. Головний його конфлікт заключається у тим, хто переможе на гэты раз. Але перед тим, як назвати триумфатора, давайте запросимо на поклон ще раз вийти виконавців, які зайняли місце з 10-го по 2-е. Вечер, вечерення, скоро вечерінка. 10-й. Ваня Зданюк. Скажи, кудою пойдеш ти, дівчинка, пойдеш ти, дівчинка. На 9-й приступці Ляльки Корпорейшн. Сестри Груздєві, 8-е місце. Дай по ровненьким полі, полі, полі. Недалеко от села, у лесі за прудом. Сьомим фінішировав Віталь Карпанов. Хата в краю з калакотським родом. А в той хаті жив такий хлопець, що церкви боявся. А я нікому не потрібний, а для Кліма здався.
Лизавета Мисникова, шостая позиция. А я на ему сподобала, ты горелки наливала. Мой возраст, мой возраст, что я наробила. На пятом месте Настасья Гунина. Анна Благова, четвертая у рейтингу. Бронза у Дар'ї Хмельницької. Я не смутна, я сердита, бо я вчора була біда. Ксения Галецкая на другой приступце. Третий кажа, залейка достану, из Маруси наручничек стану. И символично, что на первом месте сегодня актеры. Яна играла на сцене нового драматичного театра у Минску, а ён у театры студии киноактера. Вядома, вы здогадались, что это Олеся Пуховая и Артем Давидович. Віншуем золотыми узнагородами нашего национального хит-парада. Казав понеділок, моя мила, пойдем разом ми до девок Чорнобрива. Разом ми туди пішли, і з тобою там були, ой, з тобою там були, Чорнобрива. Разом ми туди пішли, і з тобою там були, ой, з тобою там були, Чорнобрива. Гей, забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ночь. Касава у всереду моя мила, пойдем разом на беседу Чорнобрива. Разом мы туди пошли и с тобою там были. Ой, с тобой мы там были, Чорнобрива. Разом мы туди пошли и с тобою там были. Ой, с тобою там были, Чорнобрива. Гей, забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ночь. Казала в пятницу, моя мила, пойдем разом по Суніці, Чорнобрива. Разом мы туди пошли, и с тобою там были. Ой, с тобою там были, Чорнобрива. Разом мы туди пошли, и с тобою там были. Ой, с тобою там были, Чорнобрива. Гей, забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ночь. Казала у неделю, моя мила, пойдем разом на веселье Чорнобрива. Разом мы туди пошли, и с тобою там были. Ой, с тобою там были, Чорнобрива. Разом мы туди пошли, и с тобою там были. Ой, с тобою там были, Чорнобрива. Гей, забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ночь. Цілу ніч. Гей, забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ніч. І я гуляла, гуляла аж до рання. Ми гуляли, гуляли всю ніч. Нагадаю, что проголосовать за композиции можно на сайте телеканала «Беларусь-3». Спасылка на голосование есть у суполцы национального хит-парада у ВКонтакте. Заслона закрывается, але про стыдень на нашей импровизованной сцене. Новые артисты и любимые песни. До встречи!